Я вельмі довго уявляла всі ті годи, що була за кратами. Я вельмі довго уявляла цей момент. Велике вам всім дякую. Мой низький поклон усім тим людям, які в Білорусі і за межами Білорусі думали про мене, клопоталися, які організовували всю цю допомогу. Але я хочу сказати, що ми мусимо пам'ятати об тих людях, які засталися. У гэтай живодерні, як я називаю, К-24, це саме сапраўдная живодерня. Там засталася Ольга Майорова, там засталася Олена Гнаук, там засталася Вікторія Кульша. Ситуація у гэтых людей вельмі катастрофічная. Яны ўсе ўшызаюць ПКТ. Амаль всім ім зноў будуць фабрыкаваць зноў гэту 411 артыкул. Я вельмі прашу не забывацца на гэтых людей і ўсе сілы аддаваць на тое, каб іх вызваліць. Я прайшла по гэтаму шляху, я хочу, каб і гэтыя людзі прайшлі гэты шлях таксама. Яны вельмі чакаюць, яны вельмі спадзяваюцца на вашу дапамогу. Яны вельмі на вас спадзяваюцца.